Мне падаецца, што атака на Тутбай і іншыя медыарэсурсы рыхтавалася даўно. Гэта, напэўна, адзін з самых найгоршых сцэнароў, якія планавала ўлада. Націск на медыа адбываецца яшчэ са жніўня. Паціху спачатку мы сутыкаліся з адміністрацыйнымі справамі, потым з крымінальнымі. Цяпер пайшло проста інстытуцыянальнае знішчэнне саміх медыарэсурсаў. Канешне, для іх Тутбай это, мабыць, самая галоўная костка ў горле, самы папулярны інтэрнэт-партал, который рассказывае праўдзівую інфармацыю, рассказывае пра жыццё Беларусі такое, якое яно ёсць. Упэўнены, што зуб на Тутбай яны тачылі даўно, і пра гэта многа раз казалася яшчэ пры жыцці Юрія Зісера. Відаць, на нейкім узроўні вот цяпер прынята рашэнне пусціць в ход гэты самы жорсткі сцэнар, просто знішчыць гэты партал і расправіцца з журналістамі, з рэдактарамі, з кіраўніцтвам Тутбая. Вот тое, што мы сёння адбываемся, гэта проста расправа. Горш магло быць толькі, умоўна кажучы, затрыманне там і расстрэл журналістаў. Горш уже не прыдумаеш. Вот цяпер ідуць ператрусы, ужо размова ідзе пра крымінальную справу супраць Чэкіна, хутчэй за ўсё, што шэраг калег нашых сёння будуць затрыманыя пасля гэтага ператрусу. Ну, і самае галоўнае, што Беларусь пазбавілі Тутбай, Беларусі заблакавалі Тутбай. Да, напэўна, справы Белта мы уявіць сабе такое не маглі, што калісьці здарыцца. Да? Пасля 2018 года, в прынцыпе, і грамадства, і ўлады, напэўна, думалі пра такі сцэнар і разважалі, што раней ці пазней яны б хацелі закрыць Тутбай цалкам. Цяпер яны гэта спрабуюць зрабіць, не ўпэўнены, што цалкам атрымаецца, але прыкладаюць вельмі шмат намаганняў. Не можа быць рэкамендацый медыа, там, журналістам і гэтак далей, калі ў краіне няма закону, калі не выконваецца заканадаўства. Да? Фактычна ўлады проста з уласнай мэтазгоднасці нападаюць на тыя ці іншыя рэсурсы, тых ці іншых журналістаў. Тут вызначаючым фактарам з'яўляецца тое, наколькі ты папулярны, наколькі ты шырокі, наколькі шмат людзей цябе чытаюць, і такім чынам, наколькі ты, ну, умоўна кажучы, пагражаеш уладам трымаць нейкія сакрэты ў сакрэтах, трымаць нейкую інфармацыю ў сакрэце, не распаўсюджваць нешта. Вот калі ты Тутбай, калі ты там нейкая вядомая медыа, калі ты Белсат, то чакай блакіровак, чакай вось такіх нападаў. В прынцыпе, мы это назіраем весь апошні час. Я мяркую, што медыарынак все ж такі не дазволіць знішчыць Тутбай. Нават, ну, улады хацелі б, канешне, вот цалкам просто знішчыць, да, спляжыць, забетаніраваць і пакінуць, магчыма, нават і ад гэтага будынку чыстую пляцоўку. Да? Ну, так не атрымаецца ў сучасных рэаліях. Нават я ўпэўнены, што паўстане і люстэрка сайту, і рэдакцыя захаваецца, і самае галоўнае тэлеграм-канал, які вельмі папулярны цяпер, ён стане яшчэ больш папулярны. Вось. Я ўпэўнены, што медыарынак сам, вот все мы, рэдакцыі, выданні, калегі, не дазволім знішчыць Тутбай. Гэта просто немагчыма. Вот ужо цяпер Белапан заявіў, што будзе апублікаваць все тутбаевскія навіны на сваім рэсурсе. І так будуць адзін аднаго падтрымліваць калегі заўсёды. Мы цяпер знаходзімся ў такой сітуацыі, калі, ну, солідарнасць гэта самае галоўнае, і з другого боку, ну, Тутбай это все ж таки не нейкі маленькі дробны сайт, гэта не толькі навасны сайт, але і гэта вельмі важная бізнес-структура, якая ўплывае на всю Беларусь. Вот гэта медыа-бізнес, які реально кранаецца кожнага, таму што гэта і реклама, гэта і продажы, гэта і ў першую чаргу навіны. Да, ну якія высновы тут можна зрабіць? Выснова тут адна. Улады робяць все магчымае, каб знішчыць недзяржаўныя медыа, каб знішчыць свабоднае слова ў нашай краіне. Спачатку была знішчана апазіцыя і актывісты, а цяпер самым галоўным таким перашкодай, самай галоўнай косткай у горле падобна, што з'яўляюцца журналісты і медыа. Вось. Ну, выснова, што ідзе планамернае знішчэнне журналістыкі, але калегі працягваюць працаваць. Я вельмі спадзяюся, што рэдакцыя, сябры рэдакцыі здолеюць
сабрацца ў гэты складны момант і не даць забіць Тутбай. У гэтай медыа прыйшлі сілавікі, таму што гэта самая папулярная медыа. Для іх гэта самая галоўная костка ў горле, у Беларусі. АВБ афіляваны з Тутбаем, як і работа. Это, як бы глобальна, я думаю, што яны разглядаюць як адну кампанію, і цяпер проста фабрыкуецца вялікая крымінальная справа, па якой, напэўна, будуць затрыманыя, а можа быць нават і дзесяткі затрыманых. Гэта вельмі жахліва, тому што на пачатак мінулага тыдня у нас яшчэ было толькі 12 калегаў за кратамі. На раніцу сённяшняга дня іх 16, а што будзе сёння ўвечары, ніхто цяпер не можа сказаць. Дзякуй вялікі, прадставіцца. Прыхільнік Марыі Арцыбашавай, намеснік старшыні Беларускай асацыяцыі журналістаў Барыс Гарэцкі.